Ад беларускай літаратурнай мовы да старажытнай мясцовай гаворкі. На Піншчыне працягваюць шанаваць сваю культурную спадчыну. Так у Пінкавіцкім музеі традыцыйна ў дзень роднай мовы наладзілі свята, дзе пачэснае месца заняў унікальны палескі дыялект. Гостей на свято родной мовы у музеі мы сустрэць готовы. Ужо нікому не секрет, тут працаваў один паэт. Ён мову нашу шанаваў і чуць яе заўжды жадаў. Цяпер скажыце нам у голас, яго завуць Якуб Колас. Вось так шчыра і ветліва запрашаюць у народны літаратурна-краязнаўчы музей імя Якуба Коласа ў Пінкавічах на свята роднай мовы. Менавіта тут 4-й год запар праводзіцца раённы фестываль, дзе чуецца не толькі беларуская гаворка, але нават кітайская. Усё дзякуючы таму, што ўжо ў 3 школах Піншчыны ёсць адпаведны факультатыў. У нас гучыць тут заўжды беларуская мова. З экскурсій вязуць наша роднае слова. Ну, а чаму такі фармат фестывалю моў? А для таго, каб паказаць, якая мілагучная, прыгожая наша родная мова і што ў Беларусі з павагай адносяцца да ўсіх моў. Больш за паўсотні навучэнцаў з Пінкавічаў, Малоткавічаў, Сошна, Лагішына і Высокага прыехалі, каб сябе паказаць і пачуць іншых. Асобную праграму прывезлі хедлайнеры свята, удзельнікі аб'яднання па інтарэсах «Каласок» Чухаўскай сярэдняй школы. З Богом, пане гостейки в дорогу. Больш за ўсё мы збіраем абрады нашай вёскі, менавіта нашай вёскі. Ходзім па нашых носьбітах, дадому прыходзім да іх і запісваем ад іх і песні, і абрадавыя дзеянні, развучваем разам з імі, запрашаем іх да нас на заняткі. Значная частка дзяцей з палескай глыбінкі вучыцца па беларускамоўных праграмах, але роднай і літаральна матчанай для іх з'яўляецца менавіта дыялектная гаворка. Больш таго, яны з маленства свабодна на ёй размаўляюць. Все я вмію. Бульбу копаю, ов'яз жну, муку перетерти могу, толкачом работаю, свиней кормлю. Сіно косиш? Кусю. Выключнае валоданне мовай карэнных пінскіх палешукоў дэманструе яе носьбіт, сяброўка Коласаўскага музея і ўдзельніца фестываля Любоў Михайловна Жук. Высокий настройний, стройна бороді ямка. Аўтар-выканаўца Іван Дарашенко таксама прыняў удзел у свяце. 6 гадоў таму хлопец зняў кліп, дзе зачытаў беларускі рэп і з той пары нясе роднае слова маладзёжныя масы і не толькі. Я пишу актыўна свае песні, але зараз больш песень я пишу уже іншым людзям. І нейкія свае напрацоўкі, нейкія свае вершы ўжо спяваюць іншыя людзі. Самае галоўнае размаўляць, але не радыкальна падштурхоўваць людзей, каб яны размаўлялі па-беларуску. Таму што 2 дзяржаўныя мовы, мы ўсё разумеем, камусьці незручна, хтосьці можа не разумее, і такое бывае. Тут галоўнае быць лаяльным да ўсіх. Па словах Жанны Верыч, поспех фестывалю моў падштурхнуў задумацца аб выхадзе на міжрэгіянальны ўзровень, бо акрамя унікальнай гаворкі Піншчыны свае непаўторныя дыялекты сёння працягваюць гучаць на Іванаўшчыне, Столеншчыне і Лунінеччыне.